Вітаю, шановні сябры, з вами по-ранейшаму Алексей Блажевич. Сёння мы вяртаемся з моімі маналогамі. Нагадаю, сёння у нас маналог пра сход. Распавяду трошкі, на мой погляд, што такое сход, як яго трэба было б з'есці, правільна ўжыць, правільна выкарыстоўваць дэмакратычным сілам. При будаўніцтве, при пабудове яго, аб некаторых памылках, якія былі дапушчаны, на мой погляд. Ну і распавяду, якія зараз на сходзе адбываюцца малыя падзеі, невялічкія. Давайте пачнем з таго, што ролик гэты павінен быў выйсці раней. Якраз калі быў зняты папярэдні ролик, які я не апублікаваў, пачаліся ператрусы КДБ у дэлегатаў схода. Поэтому как-то адклалася ўсё гэта, і вось толькі зараз вы сможаце пачуць маналог аб сходзе. Ну, значыць, што такое сход? Першапачаткова, на мой погляд, сход павінен быў быць что-то вроде как протопарламентом, то есть, заменяльником парламента Республики Беларусь. И как бы першапачаткова, наколькі я так разумею, так задумалася, тому что люди, які галасавалі за дэлегатаў, то есть яны абіралі дэлегата, галасавалі за яго. В вялікіх гарадах, таких як Мінск, там Гомель, людзі нават, можна так сказаць, змагаліся за месца на сходзе. У нас Светлагорску, я со Светлагорска, у нас в Светлагорску абставіны былі трошки попростей. Было 3 участки от города Светлагорска, хотя, в принципе, можно было сделать только один. И всего было 3 кандидата. На моем участке, яким я выдвигался, была яшчэ жанчына, якая чамусьці не зарегістравалася на другі участок вольны, где было вольное место. Не ведаю, чому так, може і так зручно було. Акрамя мяне, Светлагорска, яшчэ на сходе представлен Александр Скорчаев. В принципе, можете зайти на сайт схода и поглядеть, якія дэлегаты. На дадзены момент, скажем так, актыўных дэлегатаў на сходе засталася больше 50 человек, то есть 60 яшчэ няма. Чаму так адбылася? Зноў-такі палітычныя уздзеянні розныя, хтосьці не захацеў. То есть з самага пачатку, як сход толькі, получаецца, адбыліся першыя сесіі, нейкая частка людзей, якія прыйшлі на сход, яны не паявіліся там. То есть ёсць дэлегаты, якія зарэгістраваны на сходзе і ніводнага разу не прымалі удзел ні ў якіх-небудзь галасаваннях, паседжаннях. То есть просто былі, скажем так, людьми обранными на сход, но при этом не появились. По якім причинам ніхто не ведае, і цяжка да гэта даведацца. Так, з самага пачатку, по ідэі, так павінен быць что-то вроде как замена парламенту нашего, то есть делегаты повинны были представлять интересы жыхароў, и взаимодейничать с жыхарамі. Но все в сувязі з тым, што першапачаткова ніхто не ведаў, што такое сход, для чаго ён зроблены і што на ім рабіць. Дэлегаты самі вырашалі, во што выльецца узаемадзеянне дэлегатаў. В выніку на дадзены момент вырашылі, што это что-то вроде як дыалогавай пляцоўкі, накіраванай на выхад палітычнага крызісу, які ў Беларусі. На дадзены момент я лічу, што крызісаў Беларусі ўжо як такового няма, ён ужо адбыўся, і просто усталёўваецца той момант, што устаканіваецца все тое, што адбылася ў Беларусі. То есть кризис уже миновал, и зараз идет такое, скажем так,
угрунтаванне таго палітычнага строю, які зараз ёсць у Беларусі. Зразумела, што ёсць нейкія людзі, якія супраціў гэтага строя, но гэта, як кажуць, ужо іншая гісторыя. Трохі вернемся да схода. Вось, нейкі час сход існаваў, займаўся сваімі пытаннямі ў сувязі з тым, што не было разумення, што такое сход, як на ім працаваць, як на ім рабіць, як навогул будуць адбывацца якія-то дзеянні. Пачаліся з самага пачатку распрацоўку унутраных дакументаў, такіх как там регламент схода. Згодна з гэтага рэгламента, пакуль распрацоўвалі, пакуль спрачаліся на сесіях, людзям стала нецікава глядзець на ўсё гэта. Гэта трэба было рабіць, скажем так, па-за адчынітымі сесіямі, а на сесіях, на якія могуць прысутнічаць людзі, то есть адчынітыя сесіі, а на іх трэба было абмяркоўваць другія пытанні, больш важныя, скажем, якія падзеі адбыліся, што мы будзем рабіць, там прапановы розныя. Гэтага не адбывалася, і ўсе да схода пачалі адносіцца так не вельмі добра, перасталі ўспрымаць яго і перасталі. Цікавасць да схода, скажем так, пасунулася. Паднялася цікавасць да схода, калі прыйшлі супрацоўнікі КДБ да дэлегатаў схода. Для того, каб, наверное, даведацца, што такое сход, і как яго з'есці, ужо уладзе трэба было даведацца, як сход трэба, што са сходам рабіць. Получили неабходную ім інфармацыю, зразумелі, што, в прынцыпе, сход як такавы не з'яўляецца пагрозай, і супыніліся на гэтым, перасталі, скажем так, турбаваць людзей. Хаця некаторыя моманты, зараз еще бывает, што дэлегаты кажуць, што ідзе ўплыў на дэлегатаў, якія ў Беларусі. Это так, скажем так, какие-то там локальные, региональные моменты, можливо, и не звязанные с самим сходом. И на мой погляд, на дадзены момент уже можно констатовать, что сход себе изжил. Можно констатовать, скажем так, смерть схода, як я кажу в внутренних супалках, что сход помер. А якія причины? Причинаў шмат. Зноў-таки, асноўна это непадрыхтаванасць да дзеянняў схода как такового. Незразумела, для чаго сход быў зроблены. И по-другое, тое, што быў ціск. Хаця ў той же самы момент, калі КДБ прыходзіла да дэлегатаў схода, шмат людзей накіравалі свае погляды ў бок схода, і можна было зрабіць нейкія дзеянні, каб павялічыць, скажем так, рэйтынг гэтай пляцоўкі, арганізацыі, аб'яднання, клуба по інтарэсам, как сход себе позиционируя, дыялогаў пляцоўкі. Гэтай дыялогавай пляцоўкі. На дадзены момент мы ведаем, што, в прынцыпе, у нас наперадзе, скажем так, уладай стоит пытанне референдума, и большая частка демократычных сил накіравала все свои силы на референдум, что з ім рабіць. На сходзе таксама адбываюцца гэтыя абмеркаванні. Но зноў-таки, скажем так, 60 человек, якія засталіся на сходзе зараз, больш-менш актыўна дзейнічаюць, из больш 100 человек. Это не так тоже и зашмат. Что еще рассказать? Наверное, на этом все. В принципе, я лечу, что сход, як
дыялогавая пляцоўка ўжо сябе ісчарпаў, і засталася, грубо кажучы, дабыць да самага канца от першай кадэнцыі. Ось. Ну і давайте наступны раз мы паговорым з вами не про референдум, а про выборы. Выборы маецца на увазе не толькі там прэзідэнцкія, парламенцкія, а маецца на увазе выборы такие, как референдум таксама. То есть референдум и выборы, скажем так, наступны раз поговорим об этом. Итак, наступный диалог у нас выборы и референдумы в Республике Беларусь. Всего найлепшага, до наступного разу.